Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час былі некаторыя грэкі сярод тых, хто прыйшоў пакланіцца Богу на свята. Яны падышлі да Філіпа, які быў з Бетсайды Галілейскай, і прасілі яго, кажучы: «Пане, мы хочам бачыць Езуса». Філіп пайшоў і сказаў пра гэта Андрэю, і пайшлі Андрэй з Філіпам і расказалі Езусу. А Езус сказаў ім у адказ: «Настала гадзіна уславіцца Сыну Чалавечаму. Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі пшанічнае зерне, упаўшы ў зямлю, не памрэ, то застанецца адно, а калі памрэ, то прынясе багаты плён. Хто любіць жыццё сваё, загубіць яго, а той, хто ненавідзіць жыццё сваё на гэтым свеце, захавае яго для вечнага жыцця. Калі хто служыць мне, няхай ідзе маім шляхам. Ідзе я, там будзе і слуга мой. І хто мне служыць, таго ушануе Айцец мой. Цяпер усхвалявана душа мая, і што мне сказаць? Ойча, захавай мяне ад гэтай гадзіны, але ж дзеля гэтай гадзіны я і прыйшоў. Ойча, услаў імя сваё». І пачуўся з неба голас: «Уславіў і услаўлю зноў». Народ, які стаяў і чуў гэта, казаў: «Гэта гром». А іншыя казалі: «Анёл гаварыў з ім». А Езус адказаў, кажучы: «Не дзеля мяне быў гэты голас, а дзеля вас. Цяпер адбываецца суд над гэтым светам. Цяпер князь гэтага свету будзе выкінуты вон. І я, калі буду ўзняты над зямлёю, усіх прыцягну да сябе». Казаў жа ён гэта, прадказваючы, якою смерцю меўся памерці. Гэта слова Пана. Прысядзьце на хвілінку. Дарагія, сёння трэці, ўжо астатні дзень нашых великапостных рэкалекцый. І так саўпала, так, скажам так, Бог дзейнічае, што сёння, на сённяшні дзень прызначанае пасланне зварот каталіцкіх біскупаў Беларусі з нагоды ўрачыстасці, якая вось хуценька ўжо перад намі. У чацвер, 25-го, адзначаем урачыстасць звеставання Пана. І гэта сусветны дзень святасці жыцця, гэта дзень малітваў аб ненароджаных дзецях, і таксама пачатак духоўнага ўсынаўлення ненароджанага дзіцяці. І з гэтай нагоды маем перад сабой гэты зварот. Не буду вам яго чытаць, бо ён такі досыць аб'ёмісты. Кораценька толькі раскажу, на што звяртаюць увагу нашыя пастыры. Пачынаюць з супрацоўніцтва Бога і чалавека. Кажуць аб тым, як мы сёння чулі, напрыклад, у першым чытанні, што першы, той, так, двукосці кажучы, стары запавет, сябе не апраўдаў. Быў выбраны народ, былі тыя, каго Бог паклікаў, вывеў за руку з зямлі егіпецкай, выбраў іх, каб былі народам Божым, а каб Бог быў для іх Богам, а яны яго не паслухалі. Праз непаслухмянасць парушылі гэты запавет. Прыйшла неабходнасць новага запавету. І Бог з любові да нас спасылае свайго Сына адзінароднага, даючы праз яго нам запавет. Прыходзіць Пан Езус у свет не нейкім дзіўным чынам, не спусціўся на ліфце, не прыйшоў па лесвіцы з неба да зямлі, але нараджаецца як чалавек, як самы безабаронны, хто толькі можа быць, маленькая дзіцятка, якое нават не мае у моцы і ўлады сябе абараніць хаця бы словам. І паглядзіце, на здзяйсненне гэтага новага запавету Пану Богу спатрэбілася супрацоўніцтва чалавека. Возьмем для прыкладу Марыю, якая згадзілася стаць Божай Маццю. Возьмем для прыклада святога Юзафа, які не толькі прыняў гэтую Божую волю, а яшчэ на працягу ўсяго свайго жыцця выконваў абавязак, які на сябе прыняў. І ў гэтым годзе, у год, калі адзначаем 150-й юбілей прызнання, абрання святога Юзафа як апекуна касцёла, абаронцу касцёла,
Закликаюць нашыя пастары нас да, можна так сказаць, да такога адважнага кроку. Прыняць на сябе ў пэўным сэнсе таксама абавязак. Гэта добрая духоўная практыка духоўнага ўсынаўлення, калі на працягу 9 месяцаў, столькі, сколькі дзіцё знаходзіцца ва ўлоне маці, молімся за таго, каго не ведаем. Не ведаем імя гэтага хлопчыка ці дзяўчынкі, не ведаем іх бацькоў, але молімся і ахвяруем у гэтай інтэнцыі святую камунію, нейкія добрыя нашыя ўчынкі ад 25 сакавіка да Божага нараджэння, просячы ў Пана Бога абароны, каб гэтае дзіцё нарадзілася. Можа, гэта будзе чарговы Эйнштэйн, можа, гэта будзе прапаведнік, які зможа навярнуць паўсвета, а можа, будзе звычайным, простым мужам ці жонкаю і заслугоўвае права на жыццё. І мы ў такі спосаб, можна сказаць, паўтараем, так, хоць у нейкі працэнт маленькі, паўтараем тое, да чаго Пан Бог нас заклікае. Супрацоўнічаем з ім. І ведаеце, я яшчэ раз упэўніваюся ў дзеянні Духа Святога, бо калі пісалі нашыя біскупы каталіцкія гэты зварот, не ведалі, што сёння будзе 3-й дзень рэкалекцыі, і тэма гэтага дня будзе якраз супадаць з тым, што напісалі. Учора даваў такі маленькі анонс, рэкламіраваў адкрыццё таямніцы, як перастаць грашыць, як выправіць сваё жыццё. І вам эту таямніцу адкрыю. Трэба пачаць супрацоўнічаць з Богам, пачаць працаваць над сабою. Можаце мне сказаць, ну так сабе ксёндз таямніца. Мы там думалі і спадзяваліся, што дастанеце нейкую там старажытную кнігу, здуеце пыл, нам на лацінскай мове прачытаеце нейкі сакрэт, і мы будзем ужо ведаць яго. А не будзе так. Это адзіны спосаб. Ведаеце, мы заўсёды хочам стаць лепшымі. Падыміце руку, калі ласка. Так, для параўнання, я думаю, што ўжо заўважылі, што я так люблю крыху, каб паўдзельнічалі слухачы. Падыміце руку тыя, хто хацеў бы трапіць у неба. То нічога дзіўнага. Калі не падымаем, то цікавыя пытанні ўзнікаюць. А так, то мы для гэтага, можа, да касцёла і прыходзім, бо мы жадаем трапіць у неба. А што мы зрабілі для таго, каб туды нас Пан Бог пусціў? Ведаеце, супрацоўніцтва палягае на тым, што мы працуем разам з некім. Бог для нас ужо зрабіў усё, што патрэбна. Бог ахвяраваў свайго сына, аддаў сына за нас. Таго, хто не меў граху, за нас грэшнікаў. І не толькі так, ведаеце, на словах, я ахвярую там табе нешта. Пан Езус памёр на крыжы за нас. І ведаеце, я так, скажам, не магу ніяк паўплываць на тое, ці мы гэта адкрыем для сябе нанова, ці не. Мы людзі такія, ведаеце, каб не крыўдна было сказаць, бо я пра сябе больш кажу. Я, калі расказваю што-небудзь, то больш магу пра сябе, бо мне не сорамна. Не магу адкрыць таямніцу, якую ў споведзі пачуў, але так пра сябе, калі кажучы, я сам сябе вельмі часта так апраўдваю. Бо я слабы. Я ведаю, што трэба над сабой папрацаваць, што трэба прыняць дапамогу Пана Бога, але і самому рукі свае там крыху так замараць у этой справе, закасаць рукава і папрацаваць. Але я слабы. Грэх першародны маю натуру змяніў, аслабіў, і вось я такі слабы, не маю сілы волі, не маю характару. А ведаеце, што скажу? Я хоць ксёндз мала гадоў, калі, дасць Бог, дажыву да восені, то будзе 8, як атрымаў сакрамент святарства, але ўбачу і па споведзях, і па сабе. Мы не слабыя, мы лянівыя. Мы ленімся узяцца самі за сябе. Ёсць у святога Паўла вельмі прыгожыя словы. У адным з яго пасланняў ён кажа да той супольнасці, да якой звяртаецца, кажа, змагайцеся з грахом аж да крыві. Хто з нас можа пахвастацца, што я сцёр рукі ў крывавыя мазалі, калі змагаўся, супрацьстаяў супраць граху? Найчасцей мы змагаемся са спакусай, можа, з паўмінуткі. Зноў жа пра сябе раскажу, мой прыклад. Іду дадому са школы і нясу ў заплечніку не 5. Іду і думаю, мне ісці дадому 15 хвілін ад школы.
Иду и думаю, что маме сказать. Мама все равно будет пытаться. Ты 5 ты там получил, что-нибудь инше. Я думаю, сказать, что 2, сказать правду, получу по шапце. Подмануть, сказать, что там, хотя бы 4. То, может, не так будет ругаться. Ну и прихожу до дома, мама пытается, что получил в школе. Я отказываю 5. Змагання, бо думки думками, а змагання перед спокусой доўжылася полсекунды. И хоть ведаем, что это неправильно, видите, у нас есть такая крыху обидная ситуация в нашем житті християнскім. Мы с самого дзяцінства навучаны, як правильно. Никто не может сказать, что «а я не ведал, что не можно красти». Я не ведал, что не можно казать неправду. Мы это ведаем. Ведаем только, что не робим. И не робим, повторюся, не тому, что слабые, а тому, что ленивые. У мяне ёсць вельмі такі добры прыклад. Я захапляюся гэтым святым, святы Францішак. Монах, будучи молодым монахом, здоровый мужчина, часами приходили до его спокусы, звязанные, скажем так, с этим аспектом телесным. И он у момента вот такой спокусов этих нечистых не бег до костела с ружанчиком, а он разгонялся и кидался у терновые кусты. И эти шипы, якія ранили тело, на место ставили думки, а потом он шел и молился. И видите, вот такой приклад, можно сказать, что это так крыху попахивая сумасшествием. Сегодня мы то самое чуем у Евангелия. Пан Иисус скажет, кто любит свое життя, то его загубить, а кто ненавидит життя тут на земле, то его заховає для життя вечного. Христиане заўсёды были такие, крыху не з гэтага свету. Видите, вот этим нашим жаданнем, знову же повторюся, и пытался у вас, и все мы руки подняли, мы хочем быть у небе. Тыя самыя словы кажам пасля кожнай споведи. Боже, я хочу выправиться. Я маю жаданне стаць лепшым. Я вам такі прыклад прадстаўлю, ён мне моцна падабаецца. Я ўжо гадоў з 10, можа, хочу сабе спартыўную машину, гоначную, красную, Феррари. Ось хочу, моцна хочу. Але я кожную раніцу прыходжу ў гараж, открываю, а яе там нема. А я хочу. А чаму яе нема? Бо я нічога не раблю. Я не адкладваю грошы, я нават не папрасіў нікаго, каб мяне яе падаравалі. Нешта падобнае часамі з нашым жыццём духоўным адбываецца. Мы ўсе хочам быць добрымі. Мы жадаем і так ад сэрца жадаем не паўтараць грахоў. Але пакуль не возьмемся за гэта, само не зменіцца. Можна чакаць, што пан Бог скіне з неба на мяне святасць, што я раніцай прачнуся, і ў мяне лёгка ўсё будзе атрымлівацца. І такое можа быць. Пан Бог усемагутны, ён не абмежаваны нічым. Але тады які мой удзел у гэтым? Што я канкрэтна зрабіў, каб быць перад панам Богам, можна сказаць, з чыстым сумленнем. Сказаць, Божа, можа, не атрымалася, але я стараўся. Можете сказаць мне таксама, Сёнз, ты занадта малады, і там лічыш, можа, скажем, не такімі недалёкімі, што мы не пробавалі? Пробавалі ўжо колькі разоў. І пастановы сабе бралі, і пану Богу абяцалі, а ўсё не атрымліваецца. А я скажу на такі, скажем так, ход думак. Я заўсёды захапляюся спартсменамі, чэмпіёнамі міра, якія там, напрыклад, 100-метроўку за 8 секунд прабягаюць. Я на машыне хіба так хутка не праеду. І яны гэтага дабіліся не з першага разу. Сапраўдныя чэмпіёны па 10 гадоў бегалі кожны дзень. Кожны дзень прабягалі тую самую дыстанцыю, паляпшаючы свой результат на 100-ую долю секунды. І ўрэшце рэшт дабіліся таго, за што іх паважаем. Ведаеце, можа, варта было б такі прынцып перанесці на нашае жыццё духоўнае. Мы ўпадзём яшчэ не раз. Мы прыйдзем да споведзі яшчэ не раз. Але паднімаючыся пасля споведзі, падымаючыся пасля гэтага упадку ў грэх, можа, ў гэты раз атрымаецца. Можа, ў 5-й, у 50-й, а можа, ў 150-й. Але калі апушчу рукі, значыцца, што я здаўся. Значыцца, што я згадзіўся, што так і будзе. Не атрымалася, то буду так жыць. Потым, можа быць, перад смерцю паспавядаюся. І гэта памылка.
гэта перамога д'ябла. Мы, хрысціяне, пакліканы да самай смерці, да самага астатняга ўздыху, скажам так, перамагаць, старацца перамагчы спакусы. Гэта заданне хрысціяніна. Камусьці даецца лягчэй, хтосьці можа за месяц адвучыцца ад нейкай грахоўнай звычкі, а камусьці трэба 10 гадоў, каб перастаць грашыць, можа, нейкім самым маленькім грахом. І вас, дарагія, магу толькі запрасіць. Я не магу прыказваць. Было б добра, каб, ведаеце, так ксёндз-рэкалекцыяніст прыехаў да вас. І вось астатняя навука, ў трэці дзень рэкалекцыі я такі выйшаў на амбону і так узяў, стукнуў кулаком па амбоне і сказаў: я вам прыказваю перастаць грашыць. А вы ўзялі і паслухаліся. Во было б добра. І я маладзец. І ксёндз Павел шчаслівы, бо ўся парафія ідзе да неба, не трэба ні спавядаць, нічога рабіць, бо людзі не грашаць, а жывуць у святасці. І вы давольныя, бо ідзеце да раю. Але я магу стукаць, магу і нагой стукаць, і нічога не зменіцца. Пакуль сам чалавек не захоча, пакуль сам чалавек не возьме сябе ў рукі, нічога не зменіцца. Ёсць непрыгожы прыклад, але, на жаль, вельмі распаўсюджаны. Маем шмат праблемаў з алкагалізмам у нашым свеце, у нашых сем'ях, родных, знаёмых. І можам плакаць, можам крычаць, можам застаўляць, можам хоць кол на галаве часаць. Але пакуль чалавек, які злоўжывае алкаголем, сам не захоча, нічога не зменіцца. І нешта падобнае датычыць любога граху, які мы папаўняем. Пакуль я не захачу і не вазьмуся, не зменіцца. Нельга мяне заставіць. Нельга мне прыказаць, як мне думаць і як гаварыць. Асабліва, што датычыць нашага языка і нашых думак. Ніхто мяне не заставіць. Ні маё начальства, ксёндз-біскуп. Можа мне прыказваць, што мне думаць, але толку ад гэтага не будзе шмат. І тое самае і я вам не магу прыказаць, і ксёндз-пробашч, і нават самая найвышэйшая ўлада. Ніхто нас не заставіць. Таму вас магу толькі запрасіць, папрасіць і прапанаваць. Вазьміцеся за сваё жыццё. Будзе карысць з таго, калі гэтую працу на сябе прыму. Можа, яна будзе працягвацца да астатняга ўздыха на гэтай зямлі маёй. Але з гэтага будзе карысць. Бо калі апусцім рукі, калі скажам, не спраўляюся, не магу, то грахоў менш не стане. Самі спакусы нікуды не дзенуцца. Не памяняюцца людзі ад таго, што я быў сёння ў касцёле ці не быў. Калегі па працы ці члены маёй сям'і не зменяцца ад таго, што я паспавядаўся ці не паспавядаўся. Я мяняюся. Пан Бог мне дае сілы у споведзі, у час малітвы, у час прысутнасці ў касцёле. Это не абавязак, што я павінен Богу нешта. Мы часам так інтэрпрэтуем тыя нашы рэлігійныя практыкі. Я павінен Пану Богу, бо трэба ісці да касцёла. Я должен пасціцца, должен маліцца. Не должен. Прабачце за такія словы, але Пану Богу не патрэбны нашыя малітвы. Ён не стане больш магутным. Ён не стане больш любіць нас ад таго, што мы памолімся ці не памолімся. Ён і так усемагутны. Ён і так сама любоў. Нам патрэбны ўсе гэтыя нашыя намаганні. І паўтаруся, заклікаю вас і сябе, перш за ўсё, да такога супрацоўніцтва. Бог для нас увесь час нешта робіць. Галоўнае зрабіў, адкрыў брамы неба цаною смерці свайго сына. Падтрымлівае на кожным этапе свайго жыцця сакраменты, якія асвячаюць жыццё чалавека ад нараджэння да смерці. Малітвы штодзённыя, штотыднёвыя, штоквартальныя, маем розныя спосабы падпітаць свае духоўныя сілы. Мы што зрабілі для гэтага? Ад нас чакаецца. Ведаеце, я заўсёды у такіх выпадках, калі разбіраем адносіны Бога і чалавека, заўсёды прывожу асацыяцыю з адносінамі паміж людзьмі. Нам неяк прасцей там паміж людзьмі, скажем так, разабрацца. Падыміце руку, калі ласка, тыя, хто хоць раз у жыцці быў закаханы,
Кто хоть раз влюблялся? Кто не падымае, ну, значит, таму пашчасціць яшчэ наперадзе. Ну і прыпомніце сабе свіданне. Можна нават першае. Як рыхтаваліся, як хацелі туды трапіць. Я вам пра сваё свіданне раскажу. Было ў мяне назначана свіданне на адлегласці 10 кіламетраў ад мяне. І я пайшоў. Ну, бо мне было трэба, бо я хацеў. Калі б не хацеў, нават калі б у суседнім пад'ездзе жыла моя абажаемая, то я б не прыйшоў. Я б знайшоў 150 адмазак. Я захварэў, я не маю часу, я заняты і гэтак далей. Тое самае ў нашых адносінах з Панам Богам. Бог для нас зрабіў вось гэтыя 10 кіламетраў, а яшчэ і больш. Аддаў Сына. Ад нас не патрабуецца ахвяры з нашых першынцаў. Ад нас не патрабуюцца штрафы у, не ведаю, велізарных памерах грашовыя. Калі посцім, не патрабуе Пан Бог ад нас 40 дзён толькі на вадзе. Ад нас патрабуецца проста жыць згодна з Божай воляй. Гэта складана, але не так каштоўна, як Пан Бог для нас ужо зрабіў. Няхай гэты час посту, які ўжо завяршаецца. Больш скажу, няхай гэтыя святы, да якіх рыхтуемся, будуць для нас яшчэ адным спосабам матывацыі. Нарэшце за сябе ўзяцца. А калі гэтую працу ўжо ўзяў на сябе, ну то ў ёй не стаміцца ніколі.